белорусу весь час кажуть, нам треба одраджатися. Мають на увазі культуру, мову, історію. А мы одраджаем ніби з теплою премією, але настільки символічна, що я лишу, вона буде жити і тоді, коли нас не буде. Давайте скажу просто. Наві Б. Василий Быков и его бескомпромиссная правда застаются назаўсёды з тымі, хто адстойвае сваю годнасць. У гэтым і сутнасць прэміі. Яна даецца тым, хто бескампрамісна адстойвае годнасць беларусаў. Наши люди – это надея и наш галоўны нацыянальны скарб. Нават у самых неспрыяльных абставінах мы не кричали, что все пропало, а працягвалі рабіць сваё. И таксама и теперь я абсолютно упэўненая, что мы вернем себе и одродим свою краіну.